Расійская вайсковая база ў Беларусі. Расія ратыфікуе дамову. Менск маўчыць, а Кіеў чакае правакацыяў. Дактарам паднялі заробкі. Ці зменшацца чэргі ў паліклініках? Наеліся лібералізму. Старшыні рыбаканкамаў змогуць кантраляваць прыватны бізнес. Новы ўказ у Лукашэнкі. Гэтыя ды іншыя тэмы дня мы абмяркуем цягам бліжэйшай паўгадзіны ў Белсад-Зум. Для вас працуе Алесь Залеўскі. Вітаю спадарства. І калі вам бяспечна, заклікаю паставіць лайк нашай трансляцыі ці пакінуць каментар. Нам цікавая кожная ваша рэакцыя. А мы пачынаем. Новыя расійскія базы неўзабаве могуць з'явіцца на тэрыторыі нашай краіны. Ратыфікацыю адпаведнай дамовы паміж Беларусю і Расіяй распачаў Владзімір Пуцін. Афіцыйны Менск пакуль не каментуе. Зато прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі ўжо заявіў, што гэткім чынам Пуцін збіраецца ўцягнуць Беларусь у вайну. Размяшчэнне расійскіх вайсковых аб'ектаў на тэрыторыі Беларусі, а менавіта базаў і вайсковых фармаванняў, прадугледжанае дамовай пра гарантыі бяспекі ў межах так званай саюзнай дзяржавы паміж Беларусю і Расіяй. Лукашенка і Пуцін падпісалі дамову летась, 6 снежня. Ёсць у дамове і пункт пра магчымасць адпраўляць грамадзянаў Беларусі на вайну з Украінаю. Са свайго боку, Расія гарантуе Беларусі так званы ядравы парасон. На думку прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага, гэткім чынам Пуцін спрабуе ўцягнуць Беларусь у вайну. Маўляў, размяшчэнне расійскіх войскаў на беларускай тэрыторыі – гэта адкрытая пагроза Польшчы і краінам Балтыі. Зеленскі азначыў, што хоць сама Беларусь ужо брала ўдзел у вайне, але беларускія грамадзяне і войскі яшчэ не. З намі на відэасувязі знаходзіцца Валер Кавалеўскі, кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Прывітанне, спадар Валер. Добрый дзень. Першае пытанне спачатку можа разабрацца з самой гэтай дамовай паміж Беларусю і Расіяй. Так, мы ўжо ў нулявых гадах, я памятаю, праходзілі эпапею, звязаную з магчымымі вайсковымі базамі. Так, памятаю, тады было ў Баранавічах. У 2019 годзе памятаем таксама гэтыя дарожныя інтэграцыйныя карты. У выніку Александр Лукашенко неяк выхаласціў, так, гэтыя ўсялякія дамовы і гэтым разам вось дамова аб ваенным супрацоўніцтве. На вашу думку, яна рэальна з'яўляецца нейкай пагрозай незалежнасці і суверэнітэту на дадзены момант? Чымсьці адрозніваецца ад папярэдніх падыходаў Крамля да таго, каб Беларусь все-таки больш завязаць на сабе? Сапраўды выглядае, што гэтая дамова аб гарантыях бяспекі, яна з'яўляецца такім даволі выразным крокам наперад у мацаванні, у развіцці военно-палітычнага супрацоўніцтва паміж Беларусю і Расійскай Федэрацыяй. І там асноўныя пункты, якія выклікаюць занепакоенасць, гэта тое, што ёсць згода на размяшчэнне ваенных аб'ектаў Расійскай Федэрацыі на тэрыторыі Беларусі. Прагаворваецца таксама пытанне выкарыстання ядзернай зброі, якая размешчана на тэрыторыі Беларусі. Хаця ў самім дакуменце не раскрываецца, якім чынам выглядае такое узгадненне, але тым не менш ускосна пацвярджае, што Расія ці размясціла, ці можа размясціць ядзерную зброю на тэрыторыі Беларусі. Тут, дарэчы, не гаворыцца пра тое, што Беларусь можа размяшчаць свае ваенныя аб'екты на тэрыторыі Расіі, а толькі ў аднабаковым парадку, што менавіта расійскія войскі могуць быць у Беларусі. Але, ў прынцыпе, у суме, калі глядзець на гэты дакумент, то выглядае на тое, што Беларусь становіцца ваенным пратэктаратам Расіі. Гэта не добрая навіна. Гэта не азначае, што наша бяспека вырасце у выніку рэалізацыі гэтага пагаднення. Гэта азначае, што пагрозы для нашай краіны вырастуць, бо Расія сама па сабе – это агрэсіўная дзяржава, якая на сённяшні дзень вядзе і ваенныя дзеянні, напрыклад, супраць Украіны, умешваецца актыўна у справы краін-суседзяў і далей у краінах глобальнага поўдня. Ну і таксама Расія кідае такі рашучы і выразны выклік заходняй цывілізацыі, краінам дэмакратыі. І ў гэтым сэнсе Беларусь становіцца інструментам, зброяй у руках Расіі. Конечно, тут не ўлічваюцца ніякім чынам інтарэсы саміх беларусаў, пагрозы, якія стварае такое супрацоўніцтва. Так, спадар Валер, то ваш тэзіс пра тое, што ў Беларусі фактычна цяпер адбыўся такім чынам змена статусу на краіну ваеннага пратэктарата Расіі. Я б хацеў бы гэта таксама дэтальней абмеркаваць, што гэта значыць для нас, для беларусаў у першую чаргу. Але вяртаючыся да тых пагрозаў, пра якія вы таксама кажаце датычна суседзяў, Владзімір Зеленскі учора пасля гэтай дамовы, калі Владзімір Пуцін внёс, мы даведаліся ў Дзяржаўную думу Расіі, гэтую дамову на ратыфікацыю, Беларусь, дарэчы, маўчыць, і пакуль не зразумела, якім чынам гэта будзе ратыфікавана
якая працэдура будзе запущена, можа вы ведаеце. Дык вось Владзімір Зеленскі адразу скаментаваў, заявіў, што такім чынам так Расія, які вот вы і кажаце, будзе правакаваць краіны захаду, балтыйскія краіны, так, да уцягнення ў гэты канфлікт з Украінай, і з іншага боку таксама Беларусь будзе ўцягнута ў гэты канфлікт. Вот рэальнасць, фактычнасць гэтых заяваў, наколькі яны блізкія, так, да рэалізацыі магчымай, вот менавіта пра ўдзел Беларусі ў гэтым канфлікце. Вы цяпер такія бачыце магчымасці і варыянты? Я б сказаў, што такія магчымасці ўжо рэалізуюцца ад 2020 года, калі Лукашенко страціў цалкам легітымнасць і міжнароднае прызнанне. Расія скарысталася гэтым і зрабіла вельмі шмат для таго, каб умацаваць свой кантроль над нашай краінай. Я тут кажу не толькі пра інтэграцыйныя карты, якія былі падпісаны, якія паскорылі працэс інтэграцыі, так званай інтэграцыі паміж Беларусю і Расіяй, але таксама і правакацыя з захопам самалёта. Гэта іміграцыйны крызіс, які на сённяшні дзень ужо з'яўляецца актыўным інструментам выкарыстання Беларусі супраць краін Еўрапейскага звязу. Таму такія рэчы ўжо адбываюцца. На сённяшні дзень гэта ўжо рэальнасць. Ці саўдзел рэжыма Лукашэнкі ў вайне супраць Украіны. Гэта таксама рэальнасць. Можна чакаць таго, што гэтыя дзеянні будуць працягвацца, што Расія будзе працягваць выкарыстоўваць свой важны рэсурс у выглядзе рэжыма Лукашэнкі, які кантралюе па-ранейшаму Беларусь, для таго, каб прасоўваць свае геапалітычныя авантуры, але за кошт нацыянальных інтарэсаў і нацыянальнай бяспекі нашай краіны. Так, ну і тут варта прыгадаць, што в прынцыпе сам пачатак вайны з Украінай з боку Расіі ён і адбыўся дзякуючы Беларусі, з Беларусі, так наступіў фактычна і быў такім чынам ажыццёўлены. Калі казаць пра вось гэты статус, так, што Беларусь цяпер пад ваенным пратэктаратам знаходзіцца, такім чынам, на вашу думку, пры любым раскладзе, так, Беларусь мае быць вот замацавана за Расіяй, так, перадусім вайсковым плане, так. І фактычна, і ўжо нават фармальна. Ці вы бачыце варыянты, якім чынам яшчэ з гэтай пятлі, удаўкі Лукашэнку можна выслізнуць, так, ці нашай краіны? Магчыма, ён спадзяецца на нейкія вот апошні шанец падчас гэтых мірных перамоваў ці перад імі? Я думаю, у самога Лукашэнкі засталося вельмі і вельмі мала прасторы, і зусім няма палітычнай волі, і няма ніякага прастору для маневру дзеля таго, каб адштурхоўвацца ад Расіі. Бачым, што за апошнія 4,5 гады ад жніўня 2020 года Расія дасягнула вельмі значнага прагрэсу у тым, каб умацоўваць кантроль над нашай краінай. Тое, што робіць Лукашенко, яно гэта насамрэч супярэчыць нацыянальным інтарэсам, падрывае нацыянальную бяспеку, і Лукашенко не можа гэта не разумець. Нават у сваёй перадвыбарнай праграме Лукашенко казаў пра тое, што трэба зрабіць прыярытэтам на наступныя 5 гадоў захаванне дзяржаўнасці Беларусі. Уласна, дык мусіць нешта прыдумаць, мусіць нешта рабіць. Я думаю, што ў гэтым сэнсе ён даволі скаваны у сваіх дзеяннях, у сваіх магчымасцях. І тут пытанне да беларускай грамадскасці, да міжнароднай супольнасці, што мы разам можам зрабіць дзеля таго, каб не дазваляць гэтай дыстанцыі паміж Беларусю і заходнімі краінамі расці далей. Гэта адпавядае інтарэсам Расіі, але гэта супярэчыць інтарэсам і Беларусі, і Еўрапейскага звязу, бачыць, што Беларусь усё больш і больш кантралюецца Расіяй. Ну, давайте тады на заходні фланг, так, гэтай сітуацыі зірнем. Александр Лукашенко пасылае рэгулярна туды сігналы, вызваляючы палітвязняў, так, і таксама праз сваіх спікераў мы ўжо вот забылі пра спадара Васкрасенскага. Ён зноў з'явіўся ў медыях і заявіў пра тое, што хутчэй бы Вашынгтон пагадзіўся на нейкія там умовы, так, і замест вот амерыканскіх грамадзянаў, якія цяпер знаходзяцца ў беларускіх турмах, ці журналістаў, так, Радыё Свабода амерыканскай рэдакцыі, але беларускія грамадзяне, якія знаходзяцца ў турмах, каб вот вызваліць узамен на прыезд у Менск амерыканскага амбасадара. Ну, так фармальна гэта набліжае нас да захада, так, прынамсі, і трошкі дае сілаў і рэсурсаў для таго, каб супрацьстаяць націску з усходу, ці не так? Магчымы такі варыянт? Ну, мне вельмі складана ацэньваць словы спадара Васкрасенскага. Все ж таки не з'яўляецца афіцыйнай асобай. Так, мы разумеем, што ён знаходзіцца ў Беларусі, што ён камунікуе
з дзяржаўнымі установамі, і найбольш верагодна, што вось гэтыя словы, якія ён сказаў пра перамовы паміж Мінскам і Вашынгтонам, ён атрымаў на гэта санкцыю. Але тым не менш я не магу гэта ацэньваць, ведаючы толькі, што сапраўды дыпламатычныя кантакты паміж Вашынгтонам і Мінскам працягваюцца, яны ніколі не спыняліся, але на сённяшні дзень стаіць пытанне пра тое, каб адкрыць наноў амбасаду Злучаных Штатах у Беларусі. Пытанне пра накіраванне амбасадара да гэтага часу не стаяла. Але нават з тым, каб забяспечыць базавую дыпламатычную прысутнасць у Беларусі амерыканцаў, пакуль ёсць складанасці, пакуль мы не бачым прагрэса ў вырашэнні гэтай праблемы. Разам з тым я пагаджуся... Прабачце, а ў чым складанасць? Ну, гэта ўжо прадмет для перамоваў паміж Вашынгтонам і Мінскам. Тут я не магу раскрываць гэтыя дэталі, бо яны мне не прыналежаць. Гэта ўжо хутчэй пытанне да Мінска ці Вашынгтона, што адбываецца. Ну, але тым не менш мы бачым, што ўжо 3 гады амерыканская амбасада ў Мінску фармальна не зачыненая, але на ёй вісіць замок. То бок яна не дзейнічае. Усе амерыканскія дыпламаты перад пачаткам вайны выехалі ў Вільню, і там працуюць менавіта як амбасада дыстанцыйна, якая працуе на пытанні Беларусі. Але калі казаць пра прынцыпе пра прысутнасць амбасадараў заходніх краінаў у Беларусі, я лічу, што гэта магло быць важным крокам дзеля таго, каб падкрэсліць, што Беларусь суверэнная незалежная краіна. Менавіта тыя краіны, якія выказваюцца прыхільна пра захаванне незалежнасці і суверэнітэту Беларусі, іх прысутнасць у Беларусі на сённяшні дзень была б вельмі важнай. Дзеля таго, каб не толькі расійскі амбасадар ці кітайскі амбасадар задавалі тон, дамінавалі на гэтым полі дыпламатычна-палітычным, але таксама і тыя краіны, якія сапраўды цэняць Беларусь як незалежную краіну. Таму да, тут важна, каб заходняе крыло таксама так было задзейнічана ў працэсах звязаных з Беларусю. Дзякуй вялікі за размову. Валер Кавалеўскі, кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва, быў з намі на відэасувязі. Мы абмяркоўвалі апошнія падзеі, звязаныя з вайсковай супрацоўніцтвам Мінска і Масквой і магчымасцю перамоваў Мінска і Вашынгтона. Дзякуй вам, а мы пераходзім да іншых. Калі вам бяспечна і вы яшчэ не паставілі лайк нашай трансляцыі, заклікаю гэта зрабіць цяпер. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. А таксама не забывайцеся зазіраць і на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Дзякуй, што застаецеся з намі. Упраўляць усімі накірункамі, у тым ліку прыватным бізнесам, будуць старшыні райвыканкамаў. Аб гэтым заявіў Александр Лукашенко. На ягоную думку, прыватны сектар вельмі важны для дзяржавы. І таму старшыні райвыканкаму мусяць мець на яго наўпроставы ўплыў. Адпаведныя змены будуць замацаваныя ў адмысловым указе. І да іншых навінаў дня ў нашым традыцыйным аглядзе. Раніца ў жыхароў жыллёвага кварталу Мінск-Свет пачалася не з кавы, а з гукаў сігналізацыі. Сістэма апавяшчэння зрэагавала на моцны патоп, што здарыўся на апошнім паверсе дому Таронта. За лічаныя хвіліны вада заліла ліфтавае абсталяванне і некалькі верхніх паверхаў. Прычынаю патопу адказныя асобы назвалі разрыў запорнай арматуры, які ў сваю чаргу адбыўся або паводле віны пастаўляльніка, або праз памылкі пры мантажы. Аднаўляць шкоду будуць за кошт вінаватага боку. Палітвязень Сяргей Ціханаўскі ўжо 700 дзён застаецца ў рэжыме інкамунікада. Гэта значыць, што ні родныя, ні адвакаты, а ніхто не атрымліваў ад яго ніякіх звестак. І сам палітвязень. Таксама гэткі ж час цалкам не мае сувязі з вонкавым светам. Пра гэта нагадала кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская. Маўляў, апошні раз яна чула мужа ў голас 4 гады таму. Блогер Сяргей Ціханаўскі за свой удзел у выбарчай кампаніі з 2020 года быў асуджаны на 18 гадоў пазбаўлення волі. Пасля гэты тэрмін павялічыўся яшчэ на 1,5 года. 50 зваротаў наконт узлому чат-боту беларускага гаюна прыняла за сотні гарачая лінія ініцыятывы «Байсол». Заснавальнік фонду Андрэй Стрыжак заклікаў усіх беларусаў, якія з беларускіх нумароў пісалі ў гэты чат-бот, звяртацца ў «Байсол» па дапамогу. За мінулы год фонд зладзіў 228 эвакуацыяў з Беларусі, як адзіночных, так і групавых. Узлом чат-боту беларускай маніторынгавай групы «Беларускі гаюн» адбыўся 4 лютага. Невядомыя атрымалі доступ да ўсёй гісторыі чату.
Краіны Балты адлучаюцца ад энергетычных сістэмаў Беларусі і Расіі і ўліваюцца ў еўрапейскую энергетычную сетку. Пераход запланаваны на 8-9 лютага. Напярэдадні прэзідэнт Латвіі Эдгар Рынкевіч заявіў, што незалежнасць ад энергарынку Расіі і Беларусі гарантуе краінам Балтыі бяспеку. У сувязі з пераходам на еўрапейскую энергасістэму дзяржаўныя органы Латвіі прыведзеныя ў поўную гатовасць да рознага кшталту правакацыяў з расійскага боку. Чэргі да дактароў Беларусі сталіся нормай, але бываюць і такія, што могуць здзівіць. Відэа з натоўпам людзей у рэгістратуры мазырскай стаматалогіі днямі нарабіла фурору ў інтэрнэце. Тым часам урад працягвае павышаць заробкі медыкам. Гэтым разам была прынятая пастанова пра надбаўкі працаўнікам з сярэдняй медычнай адукацыяй. Жыхары Мазыра скардзяцца, што ў іхным горадзе немагчыма трапіць на прыём да стаматолага. Дзеля пацверджання яны знялі велічэзны натоўп ахвочых перад рэгістратурай ва ўстанове. Са свайго боку Міністэрства аховы здароўя яшчэ ў канцы студзеня распарадзілася падвысіць заробкі дактарам-спецыялістам, але ўрад палічыў гэта недастатковым крокам і сёння запатрабаваў ад міністэрства зрабіць надбаўкі таксама і медычным сёстрам ды братам. На ўнясенне адпаведных зменаў у пастанову Міністэрства аховы здароўя мае 3 дні. Гэткія захады робяцца пасля заявы Александра Лукашенка пра тое, што неабходна стварыць усе ўмовы, каб беларускія медыкі працавалі на роднай зямлі, а не бегалі па свеце ў пошуках лепшага жыцця. З намі на відэасувязі знаходзіцца Лідія Тарасенко, координатарка фонду медычнай салідарнасці Беларусі. Прывітанне, спадарня Лідія. Здравствуйте. На пачатку я бы хацеў вызначыцца, у чым была праблема са спецыялістамі сярэдняй адукацыі, так, у медычнай сферы, это, я так разумею, медсёстры, медбраты. Якія падвышкі іх чакаюць? Так, я так разумею, урад хоча больш-менш это збалансаваць з тымі падвышкамі, якія атрымалі спецыялісты. Колькі яны атрымлівалі і колькі цяпер будуць атрымліваць? Отличный вопрос. На него мы узнаем, когда изменения войдут в силу и люди начнут получать расчетники. Если мы говорим про изменения для врачей, которые озвучены до 300%, подвышка, сногсшибательная цифра, но непонятно 300 от чего. Приборы 300. И когда мы начинаем думать о фактическом расчете зарплат, которые получают люди, все становится значительно менее спектакулярно. 300% рассчитывается от базового оклада. У каждого человека есть его базовый оклад. Базовый оклад, в свою очередь, рассчитывается от базовой тарифной ставки. С 1 января 2025 года базовая тарифная ставка составляет 270 рублей. Для того, чтобы понять оклад человека, эту базовую тарифную ставку нужно умножить на специфический коэффициент. Коэффициентов много, потому что есть множество тарифных разрядов. Врачи – это, как правило, от 7 до 16 тарифного разряда. Вот мы берем 270 рублей, умножаем на какой-то коэффициент, там 1,7, например, получаем оклад человека. Будет справедливо утверждать, что в среднем оклад у врача, там без каких-то высоких достижений, у среднего врача оклад порядка 420 рублей. И вот от этих 420 рублей считаются проценты надбавки. Штука еще в том, что эта надбавка, она существовала и раньше. Просто было там не 300%, например, а 250%. То есть, голый оклад получать, к счастью, пока никто не получает. То есть 300% это будет порядка 1300-1200 рублей надбавка. Но надбавка существовала и раньше. Соответственно, в реальности вот люди получили расчетники, увеличение их зарплаты будет на 100-200 рублей по сравнению с зарплатами предыдущими. Но это еще не все. Расчетник каждого специалиста, будь то медсестра, медбрат, врач, состоит из 50 разных строчек. И если одна строчка появляется, ничто не мешает другой строчке пропасть. Поэтому как в реальности будут ли вообще изменены зарплаты людей, медработников, to be continued. Посмотрим. У любым выпадку сярэдняя зарплата ў медычнай сферы, она не дацягвае да цэлым па сярэдняй па краіне. І вось гэтыя 100-200 рублёў, пра якія вы кажаце, это сапраўды ўжо з тых разліковых дакументаў, якія прыйшлі за студзень? У нас есть несколько расчетников, на которые мы можем ориентироваться. Да. При этом все может быть очень по-разному. Зависит от того, вы врач хирургического профиля или терапевтического, какая у вас категория. Работаете вы там в сельской местности или в городской.
Это такая сложный калейдоскоп составления, конструктор этих зарплат, что очень сложно понять, что изменится, если нам говорят, вот здесь, например, там изменится тарифный оклад, изменится там базовая тарифная ставка. Это все всегда сложный конструктор лего. Я памятаю, падобная была таксама гісторыя з настаўнікамі, якім таксама час ад часу нібыта робяць надбаўкі, але яны ў выніку раўняюцца і так пэўнай індексацыі, так проста інфляцыі і роста цэнаў. Да, есть еще инфляция, рост цен. Так, калі казаць про калі казаць вось пра гэтыя захады ўрада, ну мы прынамсі бачым, што яны сапраўды ўзяліся інтэнсіўна, так, за гэты працэс павышаць прэстыжнасць так, этой прафесіі, павышаць заробкі для лекараў. Ці гэтых захадаў дастаткова, конечно, вы скажаце, натуральна, не, трэба большыя падвышкі, да? Але ну, сам тренд, ён відавочны. Ці нейкія мусяць быць яшчэ дадатковыя захады і нейкія радыкальныя змены? Насчет тренда и то, что он появился новый, я думаю, можно поспорить. За 2023 год, по-моему, 8 раз было объявлено о каких-то повышениях зарплат, поэтому мы считали. Поэтому говорить о том, что новый тренд появился, ну нет, просто это отличный инфоповод, к которому можно возвращаться снова и снова. Мы повысили зарплаты, мы там увеличили. О том, что к этому прилагается, о том, что больше прилагается усилий к повышению престижности профессии врача, медсестры, фельдшера, на самом деле мне очень сложно найти фактологического подтверждения. Если у вас есть, поделитесь с нами, что вы считаете делается государством в этом направлении. Проблема, с моей точки зрения, как раз-таки в том, что государство и люди в этом государстве все больше расцениваются как враги. Что мы не верим тому, что говорит наше правительство. Мы не видим, чтобы правительство представляло наши интересы. Да? И каждый раз, когда они что-нибудь говорят, вот даже хотя бы хорошая, позитивная новость, все-таки повышение зарплат, мы ищем поводы не поверить. И находим их. Так, ну і прынамсі 4300 падставаў ва ўладаў ёсць для таго, каб все-таки працягваць гэтае павышэнне, бо менавіта столькі заявак цяпер вакантных по пошуку лекараў-спецыялістаў у рэспубліканскім банку вакансій. Так, 4300 гэтая лічба, мы бачым па відэа па чэргах, так, якія цяпер в кабінеты. Магчыма, хаця бы гэтыя 100-200 рублёў, але неяк зменшыць, палепшыць гэтую сітуацыю, так, стане менш чэргаў, ну бо у тых жа вёсках, напэўна, так, гэтыя там 100-200 рублёў, гэта ёсць нейкі такі адчувальны прыдатак да заробку. Основная причина, по которой у нас может стать меньше чергов, это то, что население Беларуси сокращается колоссальными темпами. И людей просто становится меньше. Значит, соответственно, меньше людей придется стоять в очереди. Вопрос, сократит ли вот такие действия по повышению зарплаты и сомнительному повышению отток специалистов, здесь сложно что-то говорить. Я думаю, что есть гораздо более эффективные методы, которые применяет наше государство для того, чтобы остановить отток людей. У нас все больше закрываются границы, все больше репрессивных мер, которые удерживают людей после, например, окончания медицинского университета, распределения 3, 5, 7 лет обязательной отработки. Если ты не хочешь отрабатывать, у тебя есть, например, даже причины не отрабатывать, например, там, твоя супруга или супруг находится в другой вообще области, ты должен заплатить в 3 раза больше, чем если ты заплатил бы участие на платном. Есть огромное количество конкретных репрессивных мер, которые работают. Они не так выносятся в общественное пространство, мы про них меньше знаем, и гораздо проще и понятнее говорить про повышение на 200 рублей, но эффект оказывают совсем другие методы. Яшчэ адна з захадаў уладаў, каб гэтыя все-таки чэргі зменшыць, мне так здаецца, это змены таксама ад 1 лютага зменіліся правілы гульні для прыватных медычных цэнтраў, так, і там цяпер усталяваныя максімальныя стаўкі. Візіт да лекара мае каштаваць не больш за 35 рублёў, калі гэта без там нейкай высокай катэгорыі. Ну а калі там это, я так зразумеў, нейкі прафесар, прадстаўнік акадэміі навук, то 52 рублі, да, у выпадку высокай кваліфікацыі.
Гэта сапраўды можа спрацуе, бо мы ведаем, што і так лекары працуюць то ў паліклініцы паўдні ў прыватным цэнтры, то бок якасць аказання медычных паслуг паміж прыватным, так і паліклінікамі там можа не зменіцца, не ўпадзе, але вось даступнасць прыватных цэнтраў вырасце і такім чынам зменшыцца чэргі ў паліклініках. Як вы лічыце? От того, что врачу станут платить меньше, он не сможет работать ни больше, ни эффективнее. Я вообще не представляю, какой может быть расчет на уменьшение количества, на уменьшение очередей такими методами. Опять, если вы понимаете логику построения процесса, то расскажите ее мне. Регулирование – это вопрос скорее к экономистам, но регулирование цен, попытка влезть в то, что должно регулироваться рынком, оборачивается одним – ухудшением качества и, в конце концов, дефицитами. Многие из ныне живущих в стране, да, еще помнят советские времена, талоны, дефициты, я не знаю, там невозможность купить какие-то вещи, которые сейчас кажутся совершенно необходимыми. Так и теперь МРТ дефицит, визит до стоматолога дефицит. Это еще один уровень сложности. МРТ или какие-то специализированная медицинская помощь не экстренная, с этим есть проблема во всем мире, да, что греха таить. Везде есть очереди, везде есть ограниченность доступности высокотехнологичных методов диагностики и лечения. Нигде в мире не решена эта проблема отлично. Но абсолютно однозначно, что частная медицина – это отличное подспорье государственной, там, где государство не справляется, и если человек, гражданин, может взять на себя частичные расходы по финансированию собственного здравоохранения, помимо того, что он платит налоги, это очень хорошо. В этом нет никаких минусов. Ни для государства, ни для сферы медицины. В этом есть минусы только для человека, который, заплатив налоги, должен еще платить из своего кармана. Но такое действие, как ограничение рынка, не предлагая ничего взамен в плане государственной медицины, у нас не строится больше поликлиник. У нас сокращаются, если мы посмотрим, врачебные амбулатории, ФАПы только закрываются под предлогом реструктуризации. Мол, тут и так мало населения в этой деревне, уже им как бы ничего не поможет, закроем, поедете за 50 километров до ближайшего врача. Вот так поступает наше государство. Соответственно, обрезая еще и возможность для частной медицины, я не понимаю, какие позитивные эффекты для здоровья населения это окажет. Побачым, як прыватны сектор так гэта ўспрыме, як ён перажыве. Да? Мы ведаем, што прынамсі на прыкладзе рэгулявання коштаў на прадукты харчавання першай неабходнасці ў мінулым годзе, которые былі, то, канешне, многія кампаніі былі збанкрутавалі проста праз гэта, таму што рэнтабельнасць резка ўпала. Дзякуй вялікі за размову. Лідзія Тарасенко, каардынатарка фонду медычнай салідарнасці, была з намі на відэасувязі. Мы абмяркоўвалі апошнія пастановы ўрада па надбаўкам для прадстаўнікоў медычнай сферы сярэдняга персаналу з сярэдняй медычнай адукацыі. І пакуль што прыйшлі да высновы, што гэтыя надбаўкі будуць 100-200 рублей ад заробка ад аднаго разліковага лістка складаць. Пабачым у наступным месяцы, можа будзе палепей і адпаведна менш чэргаў. А мы пераходзім да іншых тэмаў. Мае калегі з рэдакцыі праграмы онлайн падрыхтавалі для гаспадарства цікавосткі з сацыяльных сетак Белсату. Пісаць вершы ён пачаў у 12 гадоў, а калі надышло ваеннае ліхалецце, пешу пайшоў на фронт, каб бараніць радзіму. Аркадзь Куляшоў, паэт, чые радкі мы памятаем са школьнай лавы, але кім ён быў насамрэч? У дзень народзінаў класіка мае калегі з белсатаўскага тэлеграм-каналу узгадалі жыццё народнага паэта Беларусі. Бывай, абуджаная ў сэрцы, дарагая, твой светлы вобраз панесу я па жыцці. На ўсходзе дня майго, заранка дагарае, каб позна вечарам, на захадзе узысці.
Марылі калі-небудзь правесці ноч у самалёце, але без турбулентнасці ды перападаў ціску. У адным з гатэляў Амстэрдаму гэта рэальнасць. На яго 7-м паверсе ёсць нумар люкс, у якім усталяваны сапраўдны фюзеляж Боингу 737. Госці могуць не толькі спаць у авіяцыйнай раскошы, але і зайсці ў кабіну пілота, панатыскаць кнопкі, пакруціць рычагі ды адчуць сябе сапраўдным гаспадаром неба. Кошт нумару за сотні сягае амаль 280 еўраў. Відэа апартаментаў можна паглядзець на старонцы Белсату ў інстаграме. У Паўднёва-Афрыканскай рэспубліцы эколагі ўзяліся за выратаванне асірацелага жураўляняці, якое не змагло навучыцца паводзінам ад дарослых птушак. Цяпер замест маці клапатлівыя рукі чалавека, якія паказваюць, як шукаць ежу ды спазнаваць свет. На старонцы Белсату ў Фейсбуку можна паглядзець, як дабрыня і клопат могуць даць другое жыццё тым, хто застаўся без падтрымання. На гэтым у мяне ўсё. Для вас працаваў Алесь Залеўскі. Заставайцеся з Белсатам.